Ружанскі палац — помнік архітэктуры 17 стагоддзя. Яго называлі беларускім Версалем. Час і гістарычныя падзеі, на жаль, не пашкадавалі палац. Работы па рэстаўрацыі пачаліся яшчэ 11 гадоў таму. Першыя два флігелі ўвялі ў эксплуатацыю ў 2012 годзе. Тут і размясцілася пастаянная экспазіцыя. У залах летапіс рода Сапегаў. Штогод Ружанскі палац наведваюць каля 17 тысяч гасцей, амаль трэць з іх з далёкага і блізкага замежжа. Госці з Польшчы, Германіі, Расіі, Ізраіля, Іспаніі. Yes, we have visited this place because we are Мы вырашылі наведаць гэтае месца, таму што, калі цікавіліся наогул пра Беларусь, то даведаліся, што тут вельмі цікава. І я лічу, што гэта месца сапраўды варта ўбачыць і наведаць. У свой першы замкавы тур адправіліся і масквічы Тацяна і Дзмітрый Сяргеевы. Пара вырашыла пазнаёміць свайго сына Цімафея з гісторыяй праз прызму рэальных будынкаў. Ужо пабывалі ў Гальшанах, Міры, Крэўскім і Лідскім замках. Вырашылі наведаць і Ружаны. Впечатления очень благоприятные. Хотели ребенку показать, потому что это история. Вот. Нам все это скоро в школе изучать предстоит. Красиво. Вот. Мы очень любим всевозможные старые строение, строения. Историю почитали, как бы очень понравилось. И Вдохновило на да, поездку. Стефан Сапега нас тоже очень заинтересовал, и его вклад в Белоруссию. И, как бы, естественно, захотелось посмотреть. Очень хотелось бы, чтобы находили средства для восстановления и чтобы это все не разрушилось окончательно. У музеі ўпэўнены, пасля рэканструкцыі гасцей стане яшчэ больш. На цэнтральнай і паўночнай частцы палаца плануюцца работы па кансервацыі, а вось усходняе крыло, больш вядомае як тэатральна-манежнае, плануецца абнавіць цалкам. Ужо ўзмацнілі мур і ўзвялі сцены. Зараз вядуцца работы па ўсталяванні даха. После же окончания реставрации и что касаемо внутреннего оснащения, здесь планируется также воссоздание театра по примеру того времени. И часть корпуса будет занимать кафе на первом этаже, ну а второй этаж займут гостиничные номера, естественно, стилизованные. Ведутся археологические раскопки, найдены вот эти фундамент, да, именно где что располагалось, та же колоннада, эти же царские ложи. И, естественно, театр будет воссоздан именно по примеру того оригинального театра, который был здесь еще при самих Сапегах. Там половина был барочный театр с интересной машинерией, которая, в принципе, на сегодняшний день полностью сохранившихся только два. Это в Чехии, чешский Крумлов, и в Швеции. Мы желание имеем большое воссоздать, чтобы это работало, двигалось. Но приходится нам так же, как вот и южный корпус, такими двигаться шажками. Работы па ўсталяванні даха плануюць завершыць за 2 гады. Далейшыя рэстаўрацыйныя работы будуць напрамую залежаць ад фінансавання. Яўгенія Мароз, Людміла Салзна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».